Жаночы свет. Аўтарская праграма Ольгі Мацараднік. Пахвалёны Езус Христос, трэці чацвер месяца, жаночы свет, у студыі Вольга і моя суразмоўца Ганна Вольская-Харченко. Вітаю. Вітаю. Ганна ўжо была у нас на перадачы, і мы размаўлялі на тэму майго улюбёнага спева. Вядзіце дзяцей у музычную школу. А зараз, гэта застаецца маім улюбёным спевам, але мы пагаворым пра жанчын у музычнай кар'еры. Бо Ганна педагог па класу віяланчэлі у музычнай школе, мае шматгадовы досвед як выступаў, так і педагагічнай працы, і таму шмат у мяне пытанняў і такіх, можа, і складаных, бо наконт музычнай кар'еры і наконт віяланчэлі шмат розных стэрэатыпаў і забабонаў. І вось вельмі хочацца распавесці. Гатовы мы размаўляць на складаныя пытанні. Вось скажы, калі ласка, адразу ты захацела стаць віяланчэлістам? Канешне, я, калі была маленькая, я не ведала такі інструмент віяланчэль, але мяне вельмі ўразіла моя настаўніца, будучая настаўніца, і я захацела ў яе вучыцца. Але калі мяне прывялі ў музычную школу, нават бацькі мае не ведалі, ведалі, вядома, гітара, скрыпка, раяль, піяніна, але яна была маладая, такая натхнённая, і я захацела у яе вучыцца. І калі мы прыйшлі, паказала віяланчэль, мне спадабаўся, канешне, вядома, гэты гук. І выбрала я менавіта праз настаўніка, праз яе імпэт, як яна захацела мяне навучыць, так і я захацела таксама. То бок, канешне, я думаю, калі б яна грала на іншым інструменце, можа быць, але віяланчэль мне так легла на вушы, на сэрца, бо гэта голас чалавека. І таму я выбрала гэты інструмент. Па-першае, выбрала гэты інструмент, так? Але у цябе ж была вельмі добрая ангельская мова, то бок не было такіх вось ваганняў ісці ў музыку ці застацца ў іншай прафесіі, пайсці ў іншае? Не было ваганняў, я свой выбар зрабіла ў 11 год і вырашыла, што ангельскую мову я змагу сама вывучыць, альбо там вандраваць і вучыць у іншай краіне. А вось музыкай я хацела займацца менавіта прафесійна. У 11, это які клас? 5 клас. У 5 класе там уже ідзе такая профарыентацыя, і ты казала, так, я буду віяланчэлісткай. Так, пасля 4 класа, у 5 клас я паступіла ў ліцэй пры акадэміі музыкі. То бок ты пакінула сваю улюбёную настаўніцу і пайшла ў ліцэй. А ў ліцэі расчараванняў не было, што іншыя настаўнікі. То бок табе пашанцавала. Так. Усё твоё навучанне табе шанцавала на настаўнікаў. Так, і я гэтым вельмі ганаруся, бо зараз, калі я ўзгадваю сваіх настаўнікаў, іх імёнамі называюць конкурсы. Зараз амаль усіх настаўнікаў, гэта вельмі вядомыя, таленавітыя. Адна з гісторый, адзін з маіх настаўнікаў у 1953 годзе 5 сакавіка павінен быў граць канцэрт з аркестрам, але канцэрт быў адменены па прычыне вядомай усім. І калі ён мне гэта распавядаў, гэта гісторыя, якую мы ведаем з падручнікаў, яна ажывала, бо я бачыла гэтага чалавека на свае вочы. І зараз, на жаль, ён ужо не жывы, але я гэта памятаю. Гэта вельмі цікавы такі шлях ад расійскай, рускай школы віяланчэльнай, маскоўскай, праз Мінск, і вось тую школу, якая мне перадалась, я перадаю зараз сваім вучням. А бацькі пагадзіліся адразу, што гэта будзе віяланчэль, што трэба набываць інструмент, а ён не танны. Не танны, так. Адразу пагадзіліся і не перашкаджалі? Не перашкаджалі. Дай Бог здароўя тваім бацькам. Дзякуй. Бо гэта быў вельмі такі шлях складаны. Па-першае, чаму? Вось забабоны і стэрэатыпы наконт віяланчэлі. Сразу скажу адразу, што
лепш болей чым віяланчэль я люблю толькі кларнет за гук, але віяланчэль за гэты гук, за гэты вось тэмбр, гэта адзін з самых моих улюбёных інструментаў таксама. Але самы такі распаўсюджаны стэрэатып, ну гэта ж так, сядзець з віяланчэлью, неэстэтычна. Сутыкалася ты з такім? Не вельмі сутыкалася. Я гэтыя забабоны ламаю. Даўгая сукенка, вельмі прыгожая. Яна сядзіць як каралеўна, і гэта так выглядае прыгожа. Ну, то бок, можна заўсёды знайсці другі, іншы бок гэтай медалі. Гэта прыгожы інструмент. Я думаю, што, канешне, калі на віяланчэлі граюць мужчыны, ён па-іншаму гук дастае, але таксама гэта інструмент блізкі да скрыпкі, бо ён можа граць вельмі тонкія такія пяшчотныя ноткі. Таму і дзяўчыны, і жанчыны могуць граць. Але так прынята, канешне, што гэта больш мужчынскі інструмент. Я ведаю некалькі жанчын выдатных выканаўцаў, і адна з іх для мяне будзе прыкладам заўсёды. Гэта англійская выканаўца Жаклін Дюпрэ. Вельмі класная яна грала. Ну, гэта такі... Гэта выключэнне, хутчэй, бо выкананне больш рэалізуюць сябе мужчыны, а жанчыны-музыкі больш рэалізуюць сябе ў выкладчыцкай працы, таму што яны больш разумеюць дзіця, яны, ну, неяк так... Гэта і стэрэатып, і гэта праўда жыцця. Так атрымліваецца, што жанчына больш разумее дзіця і можа яму дапамагчы псіхалагічна адаптавацца ў працэсе адукацыі, дапамагчы менавіта. Мужчыны выкладаюць зусім па-іншаму, а жанчыны неяк знаходзіць такія словы, каб дзіця гэта зразумела. У жанчыны больш цярпення. Ну, гэта мама. Па-першае, мы ж заўсёды мамы, мы як ты сябе адчуваеш, ці няма ў цябе тэмпературы, ці хочаш ты піць, а вось на табе цукерку, а давай вось, а зараз пайграем. Это ўжо другаснае. Першае гэта ўбачыць вочы дзіця і зразумець, што яму гэта ў радасць. А прыходзілася ли адстойваць свой выбар перад іншымі? Паясняю. Калі у не вельмі дасведчаных, ну, у большасці людзей спытаць пра знакамітых віяланчэлістаў, то больш старэйшае пакаленне назаве Растраповіча, а сучаснае пакаленне назаве Гаўсера. Так. Вось. І больш нікога не ведаюць. І прыходзілася ли адстойваць, што віяланчэль гэта вось вельмі цудоўны інструмент і варты павагі і большага распаўсюджання. Калі ў школу музычную прыходзяць дзеці, каб вучыцца, там маленькія, яны па большасці ідуць на скрыпку, гітару і гэтак далей. Але часамі я іх заахвочваю вучыцца на віяланчэлі. Я нічога не распавядаю, я проста іх запрашаю ў клас, беру інструмент і граю. І калі задаю пытанне, табе спадабалася? Так. Хочаш пайграць? Хачу. І вось толькі праз музыку, толькі праз гук, а словы для гэтага не патрэбны. І ўсе дзеці, якія заахвочваюцца, яны з задавальненнем іграюць пасля. Цяжка ли было вучыцца ў кансерваторыі? Не. У кансерваторыі лёгка было вучыцца, бо там я ўжо і працавала, і хадзіла ў тэатры, і у мяне была такое жыццё вельмі бурнае, а цяжка было ў ліцэі. Нас рыхтавалі ў той час, я скончыла ў 94-м годзе, нас рыхтавалі на тое, каб мы паступалі ў маскоўскую, і альбо тады гэта была ленінградскую кансерваторыю, і таму ў Мінск паступіць было нескладана. І мы там не вучыліся, мы там развіваліся самі. То бок ігралі, нейкія там конкурсаў было няшмат. Па большасці ўсе ўжо працуюць у акадэміі музыкі. А калі вучылася ў ліцэі, была вось гэтая канкурэнцыя або перавага? Не аддавалі ли перавагу хлопчыкам? Аддавалі, аддаюць і будуць аддаваць.
з тых прычын, што ты назвала, так што Так, ну вось менавіта сёння у нас быў школьны тур конкурса гарадскога, які будзе праз месяц, дзе будуць выступаць дзеці на скрыпках і віяланчэлях, якія вучацца ў музычнай школе. Іграла 8 чалавек, 4 віяланчэліста і 4 скрыпкі. З іх толькі адзін хлопец быў віяланчэліст, ён амаль апошні іграў. І былі запрошаны куратары нашы, гэта две выкладчыцы з каледжа Глінкі, віяланчэлістка і скрыпачка. І вось, ну, іграюць дзяўчаты, добра іграюць, пяшчотна, прыгожа, хутка. І выйшаў наш Арцём. І яны так зрабілі. Усё, кажа, ну, яму нават не трэба іграць. Калі хлопец выйшаў з віяланчэлю на сцэну, пакланіўся, гэта ўжо паўсправы. Карацей, ну, канешне, хлопчыкаў любяць больш жанчыны. У іх іншая энергетыка. Ну, яны складаныя, канешне, але гэта цікава, мы вельмі любім такія складаць ансамблі. Хлопец, дзяўчына, і яны дапаўняюць адзін другога. А ты адразу вырашыла быць выкладчыцай? Ці марыла аб якой-небудзь сольнай кар'еры? Выкладчыцай. Адразу? Адразу. Люблю мучыць маленькіх дзетак. То бок ты не сутыкалася з гэтай канкурэнцыяй? Бо жаночы путь у віяланчэлі гэта больш выкладчыцкі, і такой канкурэнцыі... Я думаю, што мне проста пашасціла, бо я выбрала адразу тое, што мне бліжэй самой. І у дзяцінстве я любіла там куклам выкладаць, і калі ўжо вучылася таксама, я выкладала сваім сяброўкам, і калі займалася сама, я знаходзіла такія шляхі для вывучэння нейкага твора, каб самой сабе растлумачыць. То бок я растлумачыла, як гэта павінна атрымацца, я магу растлумачыць іншаму. І мне гэта падабаецца. Мне падабаецца, калі я бачу дзіцёнка, там месяц-два выкладаю, і я уяўляю сабе, што можа атрымацца з яго. Мне падабаецца планаваць сваю працу з ім на месяц, год наперад, нават некалькі гадоў, і развіваць гэта, ну, як пігмаліон. Лепіш, і што атрымліваецца, канешне, гэта вельмі цікава. А кім хацелася быць выкладчыцай у школе, ці можа ўжо вось у ліцэі, у кансерваторыі? Як гэта было? Так атрымалася, што я прыйшла ў школу працаваць адразу пасля кансерваторыі і засталася тут. Я бы выкладала і там таксама, але там дарослыя, гэта іншыя, па-іншаму працуецца, але з дарослымі таксама цікава. Я маю такі вопыт працы з дарослымі людзьмі, якія маюць жаданне навучыцца. Дарослыя маюць жаданне навучыцца. Не дзеці, якія прайшлі шлях школы, ліцэі, пайшлі ў кансерваторыю, а дарослыя, якія з дуля захацелі? Так, усё жыццё марыў, 10 год збіраў там на віяланчэль, і вось зараз хачу вось іграць, навучыцца. І такія людзі ў нас ёсць? Ёсць. Мужчыны ці жанчыны? І жанчыны, і мужчыны ёсць. Ёсць. Усё ж такі віяланчэль мае распаўсюд у свеце, і тыя, хто блізкі да музыкі, ну, кожны выбірае сабе інструмент па душы, канешне, вядома. Але ёсць такія людзі, якія маюць жаданне менавіта на гэтым інструменце. Складанасці, канешне, ёсць. Рукі трошку па-іншаму, не такія гібкія мазгі, характар, але ў гэтых людзей ёсць свой бэкграунд, якія маюць такі вопыт, і яны асацыяцыі, яны з аднаго боку больш марудна рухаюцца, але з іншага яны ахопліваюць вельмі шмат інфармацыі. І ты пагаджаешся іх вучыць, нягледзячы на тое, што кар'еры музычнай яны не зробяць і лаўраў табе не прынясуць. Канешне, калі чалавек мае жаданне, вельмі класна навучыць, каб ён іграў, проста браў смычок у рукі, іграў, клас. А навогул, музычная кар'ера, ну, то бок сольныя выступы, аркестровыя выступы, або вось выкладчыцкая. Гэта складаны шлях у жыцці, музычная кар'ера, для жанчыны, для мужчыны. Ну, па-першае, навогул. Гэта складаная кар'ера. Я думаю, што
любая прафесія складаная, калі ў яе укладваць сваю душу і быць лепшым. Любая. Калі з другога боку, калі гэта табе ў радасць, гэта не цяжкі шлях. Адзінае, што кожны чалавек сам павінен выбраць, вось гэта складанасць дзяцей, якія скончваюць школу, які выбраць шлях, вельмі часта ідуць вучыцца туды, куды ёсць прахадны бал, як кажуць, да? Але выбраць тое, што па душы, каб на ўсё жыццё пасля працаваць, гэта вельмі складана, гэта трэба усведамленне нейкае. І чалавек павінен паспрабаваць розныя накірункі, але калі яму гэта блізка і ён атрымлівае радасць нейкую, гэта яго шлях. Я не ведаю, як гэта сказаць. З аднаго боку складана, таму што шмат высілкаў, энергіі патрабуе гэта, але з другога боку гэта і мае, як кажуць, аддачу, то бок я магу зарадзіцца энергіяй ад гэтых дзяцей, ад людзей, ад музыкі, ад выступаў. Не магу сказаць. Не, я думаю, што гэта не складана, калі гэта любіць. А ёсць яшчэ такое, я нават не магу назваць гэта стэрэатыпам, бо з гэтым меркаваннем я сутыкалась нават у літаратуры пра кантрабас, не пра віяланчэль. Што мужчыне, калі ён такі невыдатны, не адзіны ў сусвеце музыкант, а такі добры, крэпкі музыкант, зрабіць кар'еру або зарабіць сабе на жыццё больш складана, чым жанчыне. Не ведаю, як у астатнім свеце, а у нас мужчына-выкладчык, мужчына-музыкант, ён мае 3, 4, 5 месцаў працы. Ён дзесьці выкладае, дзесьці ён грае, дзесьці ён яшчэ штосьці робіць. І гэта сапраўды так, бо трэба утрымліваць і сябе, і сям'ю. Як гэта на самой справе абстаіць паміж жанчынамі і мужчынамі? Каму лягчэй? Па-рознаму. Ну, такі адсотак, скажем так, у нас каля 50 настаўнікаў у школе і 4 мужчыны. Ну, то бок, менш за 10%. І яны, гэтыя мужчыны, знаходзяць больш у нейкіх на пасадах кіраўнічых. Гэта цалкам адпавядае мужчыне. Але яны выкладаюць таксама. Проста яны робяць гэта па-іншаму. І ёсць жанчыны, якія і выкладаюць, і выступаюць таксама. Проста пытанне, дзе? У нашай краіне ці ўвогуле па свеце? Жанчыны, якія і выкладаюць, і выступаюць. А вось распавядзі, калі ласка, пра ўласны досвед, бо я ведаю, што Ганна не толькі выкладае, але цудоўны выканаўца. Гэта маё хобі для душы. Я не выступаю, я проста граю, калі ёсць магчымасць. Напрыклад, у канцэртах школы у нас ёсць канцэрты настаўнікаў, і яны праходзяць штогод, і ўзровень даволі высокі, бо ўсе выкладчыкі, якія выходзяць на сцэну, нават наш дырэктар выступае. Гэта высокі выканаўчы ўзровень. Таму што мы год гатовімся, мы рэпетуем, выбіраем самі рэпертуар розны, што хаціце, то іграйце. Можна, напрыклад, нехта іграе сольна, нехта там ансамблі нейкія, джаз іграюць. Мне бліжэй нават, апошнім часам я граю, гэта не выступленне, я проста граю ў касцёле. Мая мара была заўсёды пайграць з арганам, і яна здзейснілася, так склалася, гэта цудоўна. Вельмі класна. Я падбіраю рэпертуар, старадаўняя музыка, Бах. І вось нескладаныя, але вельмі прыгожыя рэчы мы развучваем і граем. Гэта я зраблю рэмарачку, што Ганна ў касцёле ў Радашкавічах
вельмі уплывовыя мае на музычны густ местных парафіян. Выхоўваем музычны густ, так. Так. То бок гэта не проста спевы, не проста гімны, гэта акадэмічныя творы, якія падчас імшы гучаць у тваім выкананні. І гэта лічыш хобі сваім. Так. І ў якіх, можа, праектах такіх удзельнічала? Я ведаю, што па маладосці шмат краін аб'ездзіла. Ну, распавядзі, калі ласка. Ну, быў момант аднойчы, калі я летела з віяланчэллю на нейкую рэпетыцыю. Я ведаю, што ў мяне рэпетыцыя, заўтра канцэрт, але я не памятаю, дзе. Альбо без білета рок-гурт, альбо фольк-гурт, альбо старадаўняя там нейкая яшчэ музыка. У мяне быў перыяд, калі кожны тыдзень нейкія выступы такія вялікія былі. Ну, па маладосці шмат сілаў і было і часу, канешне. А з часам выбіраеш нешта цікавае і больш важна не што я іграю, а з кім. Людзі, з якімі я кантактую, бо гэта найбольш важна, мне здаецца. З любым чалавекам, што б ён ні граў, можна зрабіць вельмі класныя рэчы і пашукаць нешта новае. Ну, гэта ўжо ў мінулым. Так, тады глупае пытанне. Калі вучняў рыхтуем да конкурсу, да выступаў, вучань нешта робіць, настаўнік карэктуе. А калі ты сама рыхтуешся да выступаў, хто табе карэктуе? Я не ведаю. Ну, па-першае, гэта камандная праца, калектыўная. Я не адна граю. Усё ж такі гэта некалькі чалавек. Апошнім часам гэта я, віяланчэль, піяністка і цымбалістка. У нас такі склад: цымбалы, віяланчэль, раяль. І мы робім вельмі цікавыя аранжыроўкі, пошукі. Гэта ўсё ж такі разам робіцца. А тое, што тычыцца маёй, ну, там, складанасці, гэта проста села і паігралася. А заўвагі адзін аднаму робіце? Я ж настаўнік, я раблю Так заўвагі сама сабе. Паіграў? Ну, у вашым трыо усе ж настаўнікі. Так. І не? Цудоўна, ніколі не дрались, не ругаліся. Усё цудоўна. І... Не, ну, а сапраўды, вось у вялікіх спартсменаў таксама ёсць трэнеры. Нават калі гэта першы спартсмен у свеце ў сваім спартоўным відзе, то у яго ўсё роўно ёсць трэнер, ёсць яшчэ нейкі настаўнік. А з музыкантам, калі гэта не аркестр, і такі і не вялізны, неафіцыяльны аркестр, і няма там дырыжора, які скажа: «А?» Калі мы рыхтуемся да канцэрта, мы можам пазваць каго-небудзь з калег аўтарытэтных. Яны нас слухаюць і даюць парады. Ну, звонку. Ну, то бок тут па форме можна нешта зрабіць, па стылю. І мы прыслухоўваемся адзін да другога. Такое можа быць. Альбо нават дырэктара завем, ён сядзіць, нас слухае і дае парады. Ну, зразумела, што гэта іншы інструмент, але мы музыканты, і гэта справа музыкі. То бок ён успрымае проста гук, стыль, ён унікае ў форму, але, як ён кажа, я не унікаю вашу методыку, вашы дробязі. Такое бывае. Дзеці слухаюць нас на канцэрты, прыходзяць вучні, і мы распытваем пасля канцэрта, што вам спадабалася. Ой, нам вось гэты нумер спадабаўся. Ну, то бок вельмі моцнае ўражанне ад, напрыклад, піяністкі альбо там скрыбачкі. Гэта значыць, што гэта было выканана вельмі класна на вышэйшым узроўні. Я не ведаю. Таксама я не ведаю. Аня, скажи, калі ласка, ось ты ні аднаго разу не шкадуеш, што ты працуеш з дзецьмі, так? І што яны могуць выбраць кар'еру не музыканта. І гэта ўсе вот эти шматгадовыя намаганні, яны, ну, так, ідуць, ну, канешне, не ў сметніцу, бо чалавек вырастае з такім светапоглядам музычным. Але вось
вынік такі невідавочны. Відавочны вынік. Відавочны? Канешне. Вот у нас не так даўно была сустрэча з выпускнікамі. Ёсць таксама канцэрт выпускнікоў, але ў ім прымаюць удзел тыя, хто пайшлі менавіта ў музыку. Я запрасіла амаль усіх, ну не ўсіх, канешне, не атрымалася, сваіх выпускнікоў, якія скончылі ўжо школу. Мы сабраліся, паслухалі канцэрт, і ў класе пасядзелі, прыйшло больш за 10 чалавек. Была дзяўчынка, у якой ужо 2 дзяцей, яна сядзела і карміла сваю маленькую дачку 2-месячную. Была дзяўчына, якая скончыла 2 гады і зараз у архітэктурны каледж пайшла, але яна іграе на віяланчэлі, выступае з сяброўкай, тая спявае, на гітары грае, а Каця на віяланчэлі. Усё роўна яны, самае галоўнае, яны прывучаны працаваць, яны прывучаны да арганізацыі свайго часу. Яны прывучаны слухаць музыку, яны паважаюць настаўніка. Таму што калі мы выкладаем, гэта праца 1 на 1. Гэта не клас сядзіць. Я з гэтым вучнем мінімум гадзіну праводжу. І, канешне, не толькі вучу іграць, але іншыя рэчы. І калі яны усе прыйшлі і падарункі, кветкі прынеслі, я зразумела, што мэта дасягнута мая. То бок нават тыя, хто скончылі 10-5 гадоў, яны ўсё роўна гэта памятаюць і ні адзін не пашкадаваў, што ён вучыўся ў школе, нават калі ён не выбраў шлях музыканта. Кар'ера выкладчыка ў кансерваторыі, ў ліцэі, яна такая, ну, яна больш відавочная, пагадзімся, так? Пан прафесар, там, пан настаўнік, іх імёнамі называюць конкурсы. Вось. А вось гэтая школьная кар'ера, наколькі я разумею, так, з знешняга погляду, то музычная кар'ера настаўніка ў школе складаецца з удзелу ў конкурсах. Не толькі. Удзел у конкурсе – гэта вяршыня айсбергу. А самае галоўнае – гэта заахвоціць дзіцёнка, каб ён з жаданнем займаўся музыкай. Галоўнае – гэта жаданне. Нават не патрэбныя музычныя здольнасці. Калі ёсць жаданне, он 2 гэтыя ноткі будзе іграць. І у мяне быў вучань, які, калі садзіўся за віяланчэлі, пачынаў граць, і ў яго не было слуху ўвогуле. Ён іграў такім жудасным гукам, фальшыва вельмі, але ён іграў і крычаў. Женя, калі ласка, крычы цішэй, бо я не чую, што ты граеш. І у яго такое захапленне было. І ён развіўся, ён скончыў школу выдатна, іграў вельмі складаную праграму, і гэта класна. Галоўнае гэта жаданне, проста іграць. Можна нешта складанае, можна простае, але ну, гэта самае галоўнае. І яно закладае, ёсць такая вельмі класная настаўніца Тацяна Чарнігаўская. Шмат відэо зараз ёсць. Яна кажа, калі вы хацеце, каб ваш дзіцёнак зразумеў матэматыку, логіку, не аддавайце яго вось у гэтае ўсё, аддайце ў музычную школу і стаўце яму фугі Баха. Няхай ён слухае Баха і вучыцца іграць на нейкім музычным інструменце. Будзе ў яго і логіка, і матэматыка пазней трошку. Вельмі класныя парады, я раю паглядзець, паслухаць яе парады. З Бахам пагаджуся. Ён не па-чалавечаму лагічны і матэматычны. Пагаджуся на 100%. Вось я табе слухаю і думаю, што вельмі шчаслівы ў цябе шлях музычнае настаўніцтва такога. Вельмі ж. А як можа паламацца кар'ера? Бо сапраўды я таксама ведаю музычных настаўнікаў, якія прыходзяць у школу адсядзець свае гадзіны, ну так фармальна дастаткова. Так, гэта, на жаль, бывае. І я думаю, што гэтыя людзі не затрымліваюцца ў школе. Бо вельмі цяжка тут не сам працэс, а менавіта псіхалагічна вытрымаць, цярпенне набрацца. Яны працуюць некалькі год і сыходзяць. Ідуць іграць у аркестр, ну, проста выбіраюць нейкі іншы шлях.
я спадзяюся, што гэта так, бо я варуся ў нейкім маленькім коле. У нас вялікае кола музыкантаў, меншае гэта выкладчыкі, і яшчэ меншае гэта выкладчыкі музычных школ, віяланчэлісты, напрыклад. Мы ведаем адзін другога, і мае дзеці вучыліся ў іншых настаўнікаў, іх дзеці ў мяне вучацца. Мы сустракаемся на конкурсах, на майстар-класах, вельмі любім камунікаваць, вельмі класна. І я не ведаю сярод іх нікога, у каго гэта праца вызывала б нервознасць, нейкую злосць. Стомленасць ёсць, псіхалагічная стомленасць ёсць, але так, адпачнем. Летам 2 месяцы мы адпачнем, а пасля з новымі сіламі. То бок настаўніцкі адпачынак 2 месяца гэта шчасце таксама. Так. А вось патрапіць у аркестр гэта ж таксама не так лёгка і не так проста. Аркестровая кар'ера гэта таксама кар'ера. А вось на якім этапе навучання, бо ты прайшла праз гэта, ці ў кансерваторыі выбіраюць, буду настаўнікам ці пайду ў аркестр? Прыкладна напрыканцы кансерваторыі і першыя гады пасля, бо калі ўжо ты выкладаеш, пасля вельмі цяжка вярнуцца ў аркестр і наадварот. Канешне, гэта не складана, калі сумяшчаць. Ёсць такія жанчыны, я ведаю, вось у нас у Мінску Каця Мішанчук, ёсць такая скрыпачка, это моя аднакласніца. Яна і выкладае вельмі паспяхова, і грае квартэт, і оркестр, і солы грае, але яна мае цудоўную адукацыю, яна вучылася ў Маскве, і яна гарыць гэтым. Яна без музыкі, гэта жанчына-скрыпка. У яе увесь час яе акружае музыка. І у яе атрымліваецца вельмі класна. А чаму бы пасля аркестра складана ісці зноў у настаўнікі? Ці проста ісці ў настаўнікі, калі... Вось проста ісці на настаўнікі, гэта складана. Калі людзі прыходзяць... як можна проста ісці, напрыклад, у ксяндзы? Вось таму што калі людзі выбіраюць сабе шлях манаскі альбо ісці прапаведаваць, проста таму, што гэта прэстыжна, гэта кар'ера, за гэта плацяць грошы. Гэта іншая галіна. Яна вельмі блізкая да настаўніцкай. Настаўніцтва гэта так, гэта таксама служэнне, гэта светскае служэнне. І вот калі б яшчэ раз вучылась бы, пайшла бы зноў у настаўнікі к дзецям. Калі б шлях так павярнуўся, пайшла бы. Можа быць, па-іншаму бы выбрала бы лёс. Калі я марыла ехаць у Нямецчыну вучыцца, магчыма, я бы там больш грала, у аркестры хутчэй за ўсё. Але я бы выкладала таксама, бо мне вельмі падабаецца гэта. То бок ты таксама мала некалькі месцаў працы, там выкладала... Хутчэй за ўсё, так. А дзе ж гэта жыццё для сябе? Я думала пра гэта. Я не знайшла пакуль што адказу на гэта. Гэта і ёсць жыццё. Калі мы прыводзім дзяцей вучыцца, мы вучымся таксама. Калі мы дасягаем нейкіх поспехаў у сваёй працы, мы вучымся, калі поспехаў няма, і складана, і не атрымліваецца, таксама трэба вучыцца. Але, я не ведаю, гэта такі шлях, крок наперад, 3 назад, 3 наперад, але ён увесь час трэба ісці наперад. Я не магу сказаць. Можа быць, я ускладняю. Ты можаш прыпомніць сваю найвялікшую паразу і найвялікшы поспех у настаўніцкай музычнай кар'еры? Паразу магу.
Можаш Можа казаць? так. Я была зусім маладой настаўніцай, толькі-толькі вось я пачала выкладаць некалькі год. І цярпення, можа быць, не хапіла, калі моя вучаніца пасля перапынку, яна хварэла, мяне не было, я некуды ад'язджала тады, і першы урок, і яна не вывучыла нічога, і мяне гэта так я эмацыйна адрэагавала і паставіла ей 2 адразу. Карацей, у яе рэакцыя была жудасная, яна прыйшла дадому, яна плакала, сказала, я больш не буду вучыцца, яна зламала, хацела зламаць нават віяланчэль, ёй не далі бацькі, а смычок яна парэзала нажніцамі волас, і бацькі, мама пазваніла мне, патэлефанавала, сказала, што мы хаця вельмі паспяховая дзяўчына і добра іграла. Ну, 11, таксама 12 год. 11. І я зразумела, што моя была памылка, я трошку перагнула палку. І я запомніла тады на ўсё жыццё, што так нельга з дзецьмі. Бо у яе на ўсё жыццё гэта было, што гэта складана, а мяне настаўнік не зразумеў, ён мяне запрасаваў і ўсё. Хаця яна магла б нават і паступаць і іграць, гэта дзяўчына, я да гэтага яе памятаю. Гэта моя першая вучаніца, адна з першых. Гэта было вельмі складана. Тады вось зразумець, чаму, зразумець памылкі свае, і вельмі шкада, што я не мела магчымасці з ёй менавіта паразмаўляць. Можа быць, калі-небудзь, яна ўжо вырасла, яна ўжо больш за 20 год, нават яшчэ болей, пад 30, я думаю, год. Можа быць, я з ёй змагу калі-небудзь гэта абмеркаваць. Было б класна, калі б такая магчымасць была. А ты бы прасіла прабачэння? Так. Прасіла прабачэння. Так. Я б хацела, каб яна прывяла сваіх дзяцей да мяне вучыцца. А поспех ось, на цяперашні момант, які самі я ведаю, што поспехі яшчэ наперадзе, а вось на цяперашні момант. Поспех гэта калі мае бачанне, моя інтуіцыя спраўджваецца, і нават болей, чым я уяўляю сабе. Калі праз нейкі час, перыяд працы мой вучань грае лепей, чым нават я. Вось гэта поспех. Гэта можа быць не абавязкова там конкурс ці выступ нейкі паспяховы. Калі там нейкія рэчы робіць так класна, што я бяру віяланчэль і не магу так сыграць, некаторыя рэчы, гэта класна вельмі. Ну, гэта шчасце настаўніцтва. Так, канешне. А вось яшчэ, калі робяць заўвагі ці спрачаюцца калегі, гэта нармальна. Так, у кожнага сваё бачанне, там методыка, гэта нармальна. Калі нешта робіць пан настаўнік ці пан прафесар, гэта таксама нармальна. А вось гэта маленькія, яны спрачаюцца? Так. Адстойваюць? Адстойваюць. І? Ну, трэба прыслухоўвацца да іх. Часам я пераводжу гумар, часам я трэба абмеркаваць гэта. Калі вучань кажа, вось мне так лягчэй, прасцей, зручней, напрыклад. Кажу, добра, давай абмяркуем. Сыграй так, сыграў. Атрымалася, не вельмі. Кажу, а зараз я пакажу табе іншы шлях. Сыграй так. Атрымалася? Атрымалася. Мой шлях працуе? Працуе. То бок я упэўніваю яго метадамі пошукаў. Толькі так, бо калі я буду казаць, не, ты так не рабі, бо так я сказала, наадварот атрымаецца хутчэй. Можа быць, так цікавей нават. А часамі вучні падказваюць іншыя такія бачанні, іншыя, аплікатуру, напрыклад, ці тое, што я не бачу. Гэта, канешне, не маленькія дзеці, а больш такія ва ўзросце. Яшчэ адно глупае пытанне. Больш часу займае гаварыць ці граць? Размаўляць, канешне. Як кажуць, я настаўнік, я працую языком і рукамі. Прабачце. А бывае, што заносіць, што ўжо і гаворыш, і гаворыш, і гаворыш. Бывае такое? Калі я не магу гаварыць, тады я беру в рукі інструмент і граю. Калі ўжо не маю сіл. Але больш за ўсё размаўляць, спяваць,
Ну вось, напрыклад, учора было урок, моя выпускніца, яна не пойдзе ў музыку, яна марыла сыграць сен-санс лебедзь. Марыла год таму. Я дала ёй ноткі некалькі месяцаў таму, паставіла аплікатуру і назіраю. Ну і яна кажа, ну давайте пайграем. Яна не вучыла, не глядзела нічога. Мы гадзіну працавалі над гэтым творам. Сыграла яна некалькі гукаў толькі. Што мы размаўлялі аб гісторыі гэтага твора. Я ёй распавяла гэтую, як кажуць, гэтую ланцужок. Першае, кампазітар стварыў музыку. Нейкі выканаўца я выканаў так, што балерына Анна Паўлова ўразілася і станцавала. Гэта лебедзь пастаноўка. Знайшлі, нават ёсць відэа, дзе яна, чорна-белая, дзе яна танчыць. І знайшлі яшчэ цудоўнае відэа, дзе танчыць разам з віяланчэлістам Йо-Йо Ма грае. Я, на жаль, не памятаю імя. Гэта хлопец, які танчыць у стылі R&B, здаецца. То бок ён у красоўкаў, чорнаскуры хлопец. Ён такога лебедзя стварае, што, я кажу, глядзі, чорнага. Глядзі, які шлях. І там не складаная музыка, не складана тэхналагічна, але як можна ўбачыць па-рознаму гэты твор. І вось гадзіну мы глядзелі відэа, размаўлялі, слухалі музыку. І яна кажа, я пайду і занимацца. І я ведаю, што яна пойдзе і развучыць і сыграе гэты твор. То бок мне не трэба было вучыць з ёй, а трэба было даць матывацыю, каб ёй было гэта цікава самой. Чаго пасля працы не хочацца рабіць? Размаўляць ці граць? Пасля працы не хочацца нічога. Хочацца цішыні і супакою. Бо размаўляць ужо няма сіл. Ну, граць можна, але навошта? Хоць некага ціхага месца знайсці. Я апошні час не магу ездзіць у метро, напрыклад, бо там вельмі шумна, там энергетыка. Мне хочацца знайсці маленькі куток ціхі, такі вакуум такі. Вось. Размаўляць так, няма сіл. Вельмі бачна настаўнік, які ідзе пасля працы, там, о 10-й гадзіне, напрыклад, ідуць і размаўляюць самі з сабой, бо не могуць спыніцца. Але паслухаць, здаецца, што чалавек неадэкватны проста. Гэта настаўнік пасля працы. Так, і яшчэ хочацца выкінуць музыку, якая засталася ў галаве. Часам застаецца, і гэта вязеш дамой. Напрыклад, нейкае месца, якое вучань з ім увучыў, яно закальцоўваецца і гучыць, і хочацца так взяць і выкінуць некуды. Ну, вось так. І яшчэ глупае пытанне. Ці цяжкая павазе віяланчэль? Скардзяцца вучні? Не. Не цяжка. Цяжкі футляр, а сама віяланчэль не. Калі футляр, гэта чамадан такі вялікі, ён важыць там 3-4 кілаграма, нават болей. А сам інструмент не цяжкі, яго можна насіць в такім лёгкім чахле. То бок, маленькія дзеці носяць маленькія віяланчэлі, таму яны яшчэ легчэй. А некаторыя нават не носяць, ім возяць бацькі на машыне. Таму яшчэ легчэй. То бок вучні твои ні разу не скардзіліся, не говорили, я не буду вучыцца на віяланчэлі, бо яна цяжка. Не, такога не было. Такога не было. Дзякуй Богу. І ўсё ж такі вернемся ў жыцці для сябе. Казала, хобі граць у касцеле. А хобі, якое не звязанае з музыкай, яно ёсць? Хобі не звязанае з музыкай. Подскажите, калі ласка, што это? Что это может быть? Беларуская мова? Беларуская мова. Ну, гэта не хобі. Ну, як можа быць хобі, каб чалавек мыўся, еў, размаўляў, спал? Гарод? Гарод, добра. Гарод. Жанчына ў гародзе, гэта тэма такая больш летняя. То бок, хобі. Добра, я адкажу на пытанне. Мне падабаецца рабіць нешта такое, пасля чаго я бачу вынік. То бок, калі я граю альбо займаюся з вучнем, працую, стоп, выніку не бачна.
Калі я беру ў рукі шпатэль, альбо фарбу, альбо лапату і нешта раблю, праз паўгадзіну-гадзіну я бачу гэты вынік, і гэта цудоўна. Адразу спытаюся, ты любіш гатаваць? Бо вынік знікае адразу. Можна сказаць, што так, але не часта. Такое нешта вельмі такое для сябе, альбо для гасцей, нешта такое маленькае, цудоўнае, незвычайнае, класна люблю. І ў мяне вельмі атрымліваецца класна гатаваць першы раз. Нейкае блюда першы раз, калі я гатую, гэта атрымліваецца супер. А пасля ўсё горы і горы і горы чамусьці. Вось гэта да, люблю. Ну і высновы. Шлях музычны. Гэта шчасце. Калі гэта імкнешся. Калі гэта любіць. Вось я паслухала і так ціха-ціха зайздрошчу. Чаму? Ну, у мяне таксама быў такі досвед. Я вагалася паміж музыкай і школай, бо вельмі добра ў мяне сальфеджыо шло. Але вось каюся, трэба было праграму гатаваць, і я адмовілася. І я таксама задаволена сваім жыццёвым шляхам, але вось, гэта, можа, была бы іншая гісторыя, такая вельмі прыгожая. І вось зайздрошчу, белай такой зайздрасці. А я зайздрошчу табе. Таму што я выбрала шлях прафесійны, а я б хацела, каб гэта было аматарства. Мне б хацелася бы. А вось так, ёсць такі нюанс. Калі я прыходжу ў хор на рэпетыцыю, як добра, што я не музыка. Таму што ўвесь дзень я займаюся і такой працай, можа цяжкай, можа маруднай, а потым я прыйшла, прааралася, і мне так добра. А нашы музыкі, якія ў аркестры, яны ўвесь дзень працуюць і потым прыходзяць і зноў займаюцца музыкай. Можа, гэта толькі адзіны мінус? Ну так. Таму што я ведаю сама вельмі шмат людзей таленавітых, якія не сталі прафесійнымі музыкамі, але яны вельмі класна граюць, спяваюць, пішуць музыку. Ведаю, напрыклад, скрыпачку, якая скончыла толькі музычную школу, але яна грае так на скрыпцы і імправізуе, што я так не магу. Яна выбрала іншы шлях, яна праграміст. Як гэта? І яна гэта робіць з задавальненнем. І не таму, што ёй заплаціць, не заплаціць, гэта ўжо іншае пытанне. Усё ж такі музычная адукацыя, вось пэўны час, калі я займалася рэканструкцыяй, мы збіралі людзей, знаходзілі, якія не былі прафесійнымі музыкамі. Прафесійнымі музыкамі былі толькі выканаўцы. Віяланчэль, фартэпіяна, флейта там трошачку. А спявалі не музыкі. І вельмі класна. І гэта была, як хатняя адукацыя. Калі атрымлівалі такую адукацыю, што маглі і выступаць для сябе і на сцэне, і гэта рабілі задавальненне. Вось. Гэта была б моя мара. Але як спалучыць гэта, складана. Вось знайсці гэты баланс такі паміж тым, што трэба, і каб не было профдэфармацыі, каб не было стомленасці такой. І гэта трэба проста, можа быць, змяняць нейкія накірункі, не ведаю, нешта шукаць. Гэта складана, але гэта магчыма. Вось мы размаўлялі аб жанчыне ў кар'еры і вярнуліся да майго улюбёнага спева. Да кар'еры так і не дабраліся. Як, мы абмеркавалі ўсю кар'еру. Але вядзіце людзей, дзяцей у музычныя школы, давайце музычную адукацыю, і будзе ўсім шчасце і радасць. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам. «Жаночы свет» – аўтарская праграма Ольгі Мацаральнік.